Вітаю, може, у вас знойдеться магчымасць выратаваць дзяцей? Прабачце, я спазняюся, у мяне рэальна няма часу. Я разумею, проста кожную хвіліну памірае адно дзіцё. Дзіцё, у якога магло быць паўнавартаснае жыццё. Мы прымаем любыя сумы. У мяне няма на гэта часу, прабачце. Разумею, але ўсяго 1 рубель. 1 рубель, каб выратаваць дзіцё. Ай, ладно, не магу я з вами. Ой, вы як цыгане. Дапамагу я вашым дзецям. Вось, на 5 хопіць. Димон! Давай, выходим. 1, 2, 3, 4, шоколадники. Так, ты стоять, толькі 5. Шчыра дзякую. Дык у мяне ж яшчэ рубелью. Мужик, пачакай, монетами возьми.